І зноўку я вітаю ўсіх з таго боку экрана. Рады адчуваць вашу прысутнасць, а значыць, неабыякавасць да справы, якой мы займаемся. Менавіта ўсеагульнае раўнадушша дазваляе руйнаваць помнікі архітэктуры, знішчаць духоўную спадчыну. Таму адзіным згуртаваннем выступаем на абарону ўсіх каштоўнасцей, незалежна ад іх статусу. Выпраўляемся ў фальклорна-гістарычную экспедыцыю. Сёння яе парадкавы нумар 641. Далучайцеся і рушым разам наперад у мінулае краіны. А у пана Олега умная жена. Бог яму даў умную жану, Бог яму даў умную жану. Закупила яна на три города, Бог яму даў умную жану, Бог яму даў умную жану. В першым горадзе даў усё панаўя, Бог яму даў умную жану, Бог яму даў умную жану. В другім горадзе даў усё папаўя, Бог яму даў умную жану, Бог яму даў умную жану. В трэцім горадзе даў усё мужыкі, Бог яму даў умную жану, Бог яму даў умную жану. Ой, паны будуць доўга панаваць, Бог яму даў умную жану, Бог яму даў умную жану. Ой, паны будуць службу служыць, і Бог яму даў умную жану, Бог яму даў умную жану. Мужыкі будуць в поле работать, Бог яму даў умную жану, Бог яму даў умную жану. Як маглі зразумець нашыя заўзятыя прыхільнікі, распачалася вандроўка ў музеі народнай архітэктуры і побыту ў Азярцы. Менавіта там мы і бавілі час з цудоўнымі дзяўчатамі ды хлопцамі з фальклорнага гурта «Мілавіца». Тут, аднак, надоўга не затрымаемся, бо наперадзе дарога ў Блізніцу на Полаччыну, а пасля ў адваротны бок у Стара-Барысаў Барысаўскага раёна. Што радуе, паўсюль нас чакаюць. Але варта патрываць яшчэ трошкі, бо найперш прадстаўляю тых, хто па-гаспадарску размесціўся ў студыі гуказапісу. Гатовыя стварыць новую афарбоўку для песні пра надта разумную жонку кампазітар Сяргей Сухамлін і спявак Дзмітрый Качароўскі. А у пана Олега умная жена. Бог яму даў умную жану, Бог яму даў умную жану. Вітаю, Аксана, вітаю ўсіх, хто зараз разам з намі з праграмай «Наперад у мінулае». Кажуць, што стары сябр лепш за новых двух. Таксама і артыст, зараз мы з вами ў гэтым і пераканаемся. Традыцыйна не толькі паслухаем, але і ўсё убачым на свае вочы. Наперад, сябры. Дима, добрый день. Очень рад тебя видеть не только в оркестре, не только на сценах, но и здесь у нас в студии. Что скажешь по поводу песни, которая тебе сегодня досталась? Добрый день, Сергей. Добрый день всем телезрителям. Ну, такая интересная песня мне попала. Что меня в ней привлекло? Некая такая вот возвращение к истокам, такая аутентичность. В ней необычный текст, в ней некая самоирония. Вот понравилось, и мы сейчас здесь будем петь и слушать эту песню. Дзмітрый Качароўскі больш за чвэрць стагоддзя саліст Нацыянальнага канцэртнага аркестра Беларусі імя Міхаіла Фінберга, лаўрэат нацыянальных і міжнародных фестываляў і конкурсаў, уладальнік медаля Францыска Скарыны, заслужаны артыст Рэспублікі Беларусь. Ой, запала, ды дорожка снежком, ды дорожка снежком. Ой, не дойдзе, ды бабулька пешком, ды бабулька пешком. Запрагайце, запрагайце, ды 12 валоў, ды 12 валоў. Адвязіце, адвязіце вы бабульку дамоў, вы бабульку дамоў. Пристройся, прыгожа, дзяўчына, сягоння твой вечар святы. Расчэсвай русыя косы, сягоння прыедуць сваты. Расчэсвай русыя косы, сягоння прыедуць сваты. Прыедуць сваты ды з гарэлкай, запоены будут твае. Ой, сядь жа, дзяўчына, падумай, куды цябе доля нясе. Ой, сядь жа, дзяўчына, падумай, куды цябе доля нясе. Дасць бацька пасагу нямала, карову, авечку з ягнём. На выправ дасць маці падушку і стары сундук з палатном. На выправ дасць маці падушку і стары сундук з палатном. Прыстройся, прыгожа, дзяўчына, сягоння твой вечар святы. Расчэсвай русыя косы, сягоння ў хаце сваты. Расчэсвай русыя косы, сягоння ў хаце сваты. Што застаецца нам у спадчыну з мінулага, апроч рэчаў рэальных, якія можна крануць рукой? Штосьці метафізічнае, ілюзорнае, у ва што, мажліва, загартаваная рэчаіснасцю сучасная моладзь і не верыць. Пра гэта наступная гісторыя. Будучы радавы маёнтак, Іосіф Лісоўскі атрымаў за добрую службу ад Кацярыны II. Калі заклалі падмурак, пан моцна захварэў, і мясцовая знахарка параіла пасадзіць ля дома вяз, які і даваў Лісоўскаму сілы і здароўе. Але не ад усіх бед уберагло чароўнае дрэва. Тут, у сажалцы, з-за няшчаснага кахання утапілася дачка яго, Марыя. Хтосьці казаў, што яна пахавана тут, у склепе, але не. Бацька наш казаў, у Заскарках хаваліся толькі католікі і прыбліжоныя пана Лісоўскага. І там вось ейная магілка этой Марыі. Яшчэ мы былі малыя, бацька вазіў нас туды на матацыкле, і паглядзелі мы эту магілку, яна была заўсёды разбурана. Людзі ўсё шукалі золата. І вось ці то з-за заўчаснай смерці паненкі, ці то з-за таго, што ў 50-тыя ў доме састарэлых, які размесцілі ў будынку, меўся морг, але пачалі здарацца рэчы незвычайныя, якія немагчыма патлумачыць. Першы дзень мой быў ужо жахлівым за той, што з першага дня, ну, кто-то пугаў. Я не ведаю хто, я не бачыла, як гаворыцца, там ні чорта, нікога, але заўсёды хадзіла ззаду за мной цень. Усе, хто заставаўся позна ў цяперашнім доме культуры, чулі галасы, стогны, грала фартэпіяна. Нейкія гукі, нейкія адгалоскі, нейкія уздыхі нават, і асабліва вот музыка. Казалі, што эта паненка музыцыравала вельмі, Марыя. Прыязджала до нас министерская проверка, ключ у актовый зал не открывается, яшчэ раз не открывается. Да, мужчины это взяли, которые приехали, ключ не открывается, и так и не открыли актовый зал. Яны толькі поехала, она говорит: «Пойдем, — говорит, — попробуем яшчэ». Ну, пошли, ключ, і замок адкрыўся. Прыязджалі ў Блізніцу з Масквы і паляўнічыя на прывідаў. Расстаўлялі свае лавушкі, казалі, вельмі цяжкая атмасфера ў былым панскім доме. Нават выйшаў артыкул «Месяцовая саната з Блізніцы». І улетку у мяне быў санітарны дзень у бібліятэкі, я памыла ўсё і думаю, палію цвяты. Набрала вады і па лесніцы. Першы пралёт я прыйшла нормально, а на другі пралёт павярнула, і адчуванне, што сзади кто-то за мной ёсць. Вось как будто кто-то наваліўся на мяне. Першы раз у жыцці зашавяліліся валасы. Выратавала Вольгу Станіславаўну гісторыя, што бацька некалі расказаў. Бабуля ягоная адна ў вайну засталася ў вёсцы, а жыла ля могілкаў. Паколькі дроваў не было каму пасекчы, то хадзіла туды і драўлянымі крыжамі тапіла печ. Бацька казаў, што ляжам спаць, як только 12 часоў, Па хаце ходзяць качарэжнікі, вілашнікі, кацялкі, усё па хаце лётаюць это. І бабуля ускакивала і мацюкамі. І ўсё, гаворыць, только брась аб землю, і ўсё. І вось таксама і я. Калі гэта цяжасць навалілася на мяне, і я, ну, все, што знала, я выпаліла, даскакала дамоў, хоць я жыву почти 2 кіламетры адсюль. Узрушаная пасля здарэння пайшла Вольга Станіславаўна ў касцёл, купіла свечку і цяпер на кожнае свята яе запальвае. І збольша сцішыліся здані. Я гатавалася да вашага прыезду. Быў уздох, ну, я не ведаю, ну, нікога не было, вот прама за дзвярамі так. Ой, беда напала, кума прискакала, у хату завалилась, ты за стол садилась, села, застогнала, что грошей я не мала, а я на стол накрыла и чарвы налила. Ой, ли, ой, стогнала, грошей мало, ой, ли, ой, ты сама посекой. Ой, ли, ой, стогнала, грошей мало, ой, ли, ой, ты сама посекой. Разошлася гостя, съела все, что моси, застається тільки скориночки да гости. Как же тая гостя, ты не налетела, я со своим милым целый месяц ела. Ой, ли, ой, стогнала, грошей мало, ой, ли, ой, для самого щекой. Ой, ли, ой, стогнала, грошей мало, ой, ли, ой, для самого щекой. А после напилась, по лаву завалилась, всю ноченьку проспала, про гроши не стогнала, а я всю ночь не спала, шкода куму не стала, я кума позычу гроши. Ой, ли, ой, шкода куму не стала, ой, ли, ой, ты самого щекой. Ой, ли, ой, шкода куму не стала, ой, ли, ой, ты самого щекой. Ой, ли, ой, куку я отримала, ой, ли, ой, ты самого щекой. Ой, ли, ой, куку я отримала, ой, ли, ой, ты самого щекой. Са Стара-Барысава кіруемся ізноўку на поўнач. 229 кіламетраў, і вось яна, вёска Багатырская Полацкага раёна. Месца, куды варта вяртацца. Гэта мы штораз з задавальненнем і робім. Бо тутэйшы народны фальклорны ансамбль «Галасы спадчыны» радуе ўсіх ужо 54 гады. А гэта, як разумееце, не адно пакаленне і велізарны творчы багаж, якім варта дзяліцца. Што дзяўчаты і робяць, перадаючы свае веды, багатую песенную спадчыну маладой змене, узорнаму фальклорнаму аматарскаму калектыву «Лецейка» і дзіцячаму фальклорнаму калектыву «Каласочкі». А вось што маюць перадаць нашчадкам творцы ў студыі гуказапісу, зараз і даведаемся. Калі ласка, да Сяргея Сухамліна і Дмітрыя Качароўскага. И вот здесь вступаем. Упала Олега умная жена, Бог ему дал умную жену, Бог ему дал умную жену. Загубила яна до три города, Бог ему дал умную жену. Обращаем внимание на Бог доли. ему дал умную жену. Дима, скажи, пожалуйста, вот нас, безусловно, смотрит очень много молодых исполнителей, те, которые хотят поучаствовать в этой программе, те, кто начинает свой путь. У тебя уже достаточно солидный такой запас, опыт. Скажи, вот что самое главное, что не упустить молодому артисту для того, чтобы добиться вот такого успеха, как у тебя? Ну, прежде всего, чтобы не упустить и добиться, мне кажется, самое главное, это нужно иметь талант, иметь иметь голос, для того, чтобы в оркестре петь, тем более иметь надо голос, красивый тембр. И мне кажется, всегда самообразование – это важная часть любого вокалиста. Ну и, конечно же, немаловажную роль играет некое везение такое. Каждый артист всегда радуется, когда ему попадает хорошая песня. Я желаю всем начинающим нашим артистам, чтобы красивые песни находили своих исполнителей, также своих зрителей. Ты считаешь, что тебе повезло попасть в оркестр? Я считаю, что мне очень повезло в свое время попасть в оркестр, и даже больше скажу, если бы я не попал в оркестр, я бы как артист не состоялся точно. Михаил Яковлевич тебя пригласил. Тогда проходил проект «Зорная Ростынь», да, и после участия в этом проекте меня пригласил в оркестр, я уже лет 25, наверное, вот в оркестре. Ну что ж, это огромный опыт, действительно. Давай, пусть да поможет нам твой опыт дописать эту песню. А цяпер наша штомесячная рубрыка. У ёй мы аднаўляем песні, створаныя ў самыя першыя гады існавання праекта. Вечарамі золакам аж да ранку вышывала дзеўчына вышыванку. Вышывала дзеўчына, вышывала чорну і чырвоную нітку слала. Вышывала дзеўчына, вышывала чорну і чырвоную нітку слала. Let's go, let's go. Hey, right now, dance. Hands up, hands up, hands up, hands up, hands up. А та чорна нітачка расставанне, а чырвона нітачка то каханне. Тая чорна нітачка лёгка слалась, а чырвона нітачка часта рвалась. Тая чорна нітачка лёгка слалась, а чырвона нітачка часта рвалась. Let's go, let's go. Hey, right now, dance. Hands up, hands up, hands up, hands up, hands up. Let's go, let's go. Hey, right now, dance. Hey, right now, dance. Hey, right now, dance. Dance, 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 dance. Let's go, let's go. Hands up, hands up. Hands up, hands up. Hands up, hands up. Hands, hands, hands up. Ой, пайду я вечарам на гулянку, падару я міламу вышыванку. Насі мой саколіку, час спаткання, хай сагрэе сэрданька для кахання. Насі мой саколіку, Спыняемся ў сваіх пашуковых вандроўках. Зараз прыпыніліся ў старажытным Полацку. Менавіта тут у 1580 годзе кароль Стэфан Баторый заснаваў езуіцкі калегіум. Тады ж пабудавалі і галоўны корпус, які згарэў у 18 стагоддзі. Але неўзабаве на яго месцы ўзвялі новы трохпавярховы будынак і драўляны сабор святога Стафана. Пазней заснавалі бібліятэку і друкарню. Вядома, што Стафан Баторый запрасіў у Полацк выкладчыкаў з усёй Еўропы. Сярод іх Габрыэль Грубер, выдатны матэматык і інжынер-механік, які стварыў унікальную механічную галаву мудрага старца. Прыстасаванне магло адказваць на розныя пытанні адразу на некалькіх мовах. Сучасная версія, выкананая ў вобразе Сакрата, цяпер знаходзіцца ў Полацкім дзяржаўным універсітэце, якому належыць будынак былога калегіума. Паразмаўляць з усёведнай галавой Грубера можна на пяці мовах. Лятала паванька удоль по саду. Лятала паванька удоль по саду. Роняла перьейка в зеленую траву. Роняла перьейка в зеленую траву. Не жаль мне ни павы, ни перья яе. Не жаль мне ни павы, ни перья яе. А жаль мне сестрицу чужой стороне. А жаль мне сестрицу чужой стороне. Сядить под окошком, як розовый цвет. Сидеть под окошком, як розовый цвет. И гором горует, что родины нет. И гором горует, что родины нет. Я вяртаю вас з няспынных вандровак у сталічную студыю. Варта крыху адпачыць. Хаця, што тычыцца герояў нашых штотыднёвых экспедыцый, менавіта дзякуючы іх няспыннай плённай працы і захоўваюцца дагэтуль песні, якія калісьці ў полі за кроснамі ці гушкаючы калыску спявалі матулі і бабулі. Так што наш перапынак досыць умоўны і невялічкі, бо ўсё ж такі не варта забывацца, што ў студыі гуказапісу гэтак жа самааддана надаюць новае гучанне народнай песні кампазітар Сяргей Сухамлін і саліст аркестра імя Міхаіла Фінберга Дзмітрый Качароўскі. Да іх і завітаем. Тут все время лига. Ой, паны будуць доўга панаваць, Бог яму даў умную жану, Бог яму даў умную жану. И ямка у нас будет. Умную. Ой, папы будут службу служить, и Бог яму даў умную жану, Бог яму даў умную жану. Почти подошли к концу записи нашей песни. Я знаю, что ты тоже для себя написал, достаточно много песен. И вот те, которые я знаю, которые я прослушал, это хорошие, зрелые песни, в которых есть текст, в которых есть смысл, в которых есть история. Но я как-то вот редко слышал, чтобы ты исполнял свои песни. В основном ты исполняешь песни других авторов. Я бы не сказал бы, что я прямо такой вот композитор и поэт, но свои песни я пишу, конечно же, также и стихи пишу иногда, но это совершенно не часто происходит. И песни других авторов я тоже исполняю, конечно же, люблю песни других авторов. И также, как все артисты, я рад, когда мне предлагают хорошую песню, с удовольствием записываю, пою ее для наших зрителей. Хорошо, а что легче петь, свое или чужое? Легче всего песню петь та, которая подходит артисту. Можно написать песню свою, которая, может быть, не совсем подходит тебе как артисту, но кто-то напишет песню, и она прямо очень ложится. У меня большое количество песен есть, написанные другими авторами, которые я некоторые песни люблю больше, чем свои, может, даже большую часть песен. Ты сразу понимаешь, что эта песня твоя, или как-то прислушиваешься к ней? По-разному бывает. Бывает, услышишь песню, и она вот прямо вот в душу западет, ляжет, мне кажется. А бывает, песню нужно прочувствовать как-то несколько раз, прослушать, понять, что в ней важно в этой песне, там при записи какие-то моменты учесть. Важнее музыка, либо текст, либо донести больше текст. Песни совершенно разные бывают, песни позитивные, философские. То есть, ну, все совершенно по-разному. В этом плане нет какого-то единого формата. Через речаньку, через быструю, кладка зыбкая ляжит, кладка зыбкая ляжит. По той кладочце, по той зыбкае, младый полешка иде, младый полешка иде. Младый полешка иде, младый полешка иде, с собой валежку вязи, с собой валежку вязи. Ох ты, валежка, красавица, роди се мне сынов, роди се мне сынов. Роди се мне сынов, роди се мне сынов, дочку восьмую себе, дочку восьмую себе. А цяпер пра простыя рэчы, якія насамрэч простымі з'яўляліся хіба што для нашых матуль і бабуль, але ніяк не для сучасных пакаленняў. Позняя восень, завершыліся ўсе работы ў полі. Дзень рабіўся ўсё меншы, а ночы даўжэйшыя. Менавіта ў гэты час і сядалі нашыя бабулі за кросны, ткалі посцілкі, дарожкі, паясы, абрусы, рушнікі. Мама, когда уходила на работу, я приходила со школы, ну, класс, наверное, четвертый, пятый, может, было, и за станок садилась, и прямо давала это самое, ткала. Когда мама ругалась на меня, я стояла сильно на своем, что это не я, это не я. Цяга да гэтага занятку ў жанчын закладзена на генетычным узроўні. Менавіта таму старэйшыя змалу пачыналі навучаць дачок ткаць. Потом уже ей надоело на меня ругаться, и она меня посадила за эти кросна. И я уже вечерами, приходя со школы, когда мама вот занята, и я сидела, ткала рушники вот эти вот. Гэта цяпер усё, што трэба, каб маладзіцы наладзіць сямейнае жыццё, можна набыць у краме. Раней жа кожная дзяўчына мусіла наткаць, нашыць, навышываць сабе пасаг. У нас уже такого не было. Это мама моя, она в молодости, она сама не с этого района, она с Ельского района. Ее бабушка вышивала, шила, вязала она крючком. И у них тоже были кросные это самое, и они тоже ткали. Моя мама с детства, она вот с этим приданым пришла сюда совсем. А станок ткацкий, когда приехала сюда, ей то ли скучно было, она сильно любила ткать. И она все у папы: давай купим это самый станок, давай купим. А он тихоря от нее сам сделал этот станок и принес, и подарил ей. Я не помню, какой-то праздник был, и он ей на праздник этот станок подарил. Кросны прылада складаная, каб зрабіць аснову, выкарыстоўвалі бёрда, своеасаблівы грэбень, праз які працягваліся ніткі асновы. Праз іх чаўнаком з цэўкай прапускаліся ніткі ўтка. І гэта далёка не ўсе дэталі кроснаў. Пятрусь Броўка пісаў: «І маці праз доўгія сумныя вёсны ткуць пояс квяцісты герою на кроснах». У нядзельку рана, у нядзельку рана, даў Бог Богдана, даў Бог Богдана. На небе зазвенело, на небе зазвенело, а там Валечка йшла, а там Валечка йшла. А там Валечка йшла, а там Валечка йшла, де дитятка несла, де дитятка несла. Де дитятка несла, де дитятка несла, Бога долі просила, Бога долі просила. А дай жа Божа, а дай жа Божа, майму дитятку, майму дитятку. Майму дитятку, майму дитятку, триякую долю, триякую долю. Грашовую, мядовую, грашовую, мядовую, третью здоровую, третью здоровую. Дима, все, мы с тобой записали, я считаю, прекрасно. А как могло быть иначе? У меня остались самые прекрасные чувства от того, что я вновь с тобой повстречался, от того, что услышал твой замечательный голос, почувствовал твой профессионализм, твое профессиональное отношение к записи. Что остается у тебя после записи этой песни? У меня остаются позитивные эмоции. Песня мне понравилась. И я могу сказать даже, что я рад, что такая песня у меня появилась в народном стиле. Пусть такая песня будет у меня тоже в репертуаре. Хочу выразить огромную благодарность коллективу «Мілавіца», который имеет в своем репертуаре такую прекрасную песню, который эту песню дарит нашим зрителям, который позиционирует нашу народную песню. Спасибо большое вам за то, что я имел счастье прикоснуться к вашей прекрасной песне. Спасибо тебе большое. Ждем тебя еще раз к нам в нашу студию. Мне было очень приятно с тобой работать. Взаимно, спасибо. Што я маю вам сказаць? Вось і адышоў у мінулае адведзены нам эфірны час. За яго зусім інакш загучала запісаная ад Мілавіцы народная песня. Ацэньваем вынік супольнай творчасці Сяргея Сухамліна і Дмітрыя Качароўскага. Слухаем «А у нашага пана» і сустракаемся праз тыдзень. Нікуды не паедзем, застанемся ў Мінску. Паверце, і тут маецца на што паглядзець і каго паслухаць. І не забывайцеся па нумары, што бачыце на сваіх экранах, тэлефануйце ў рэдакцыю, калі менавіта вы ці ваш калектыў захаваў самабытную народную фальклорную спадчыну. Станьце героем нашага праекта. А я не стамляюся нагадваць, усе апантаныя могуць пацікавіцца абрадамі і песнямі на нашым YouTube-канале вось па гэтым адрасе. Завітвайце, я вас чакаю. Бог яму даў жану, Бог яму даў жану. А у пана Олега умная жена, Бог яму даў умную жану, Бог яму даў умную жану. Загубила яна за три города, Бог яму даў умную жану, Бог яму даў умную жану. Умную жану, Бог яму даў, умную жану, Бог яму даў. В першым горадзе на ўсё пануя, Бог яму даў умную жану, Бог яму даў умную жану. Трэцім горадзе там все мужики, Бог яму даў умную жану, Бог яму даў умную жану. Ой, паны будуць доўга панаваць, Бог яму даў умную жану, Бог яму даў умную жану. Умную, умную жану, умную, умную жану. Ой, папы будут службу служить, и Бог яму даў умную жану, Бог яму даў умную жану. Умную жану. А мужики будут.